Добрый вечер, шановные гледачы. Завершить працоўны тыдзень мы запрашаем вас у нашей телекавярні «Вечерний Витебск» у такой теплой, амаль сямейной атмосферы. Добрый вечер, Иван. Добрый вечер, Юля, и добрый вечер усім тым, хто глядзіць зараз нас. Давай пачнем з навінаў, як заўжды, якім быў гэты дзень, мабыць, тыдзень. Ну вось, прайшлі ўсе травеньскія святы, было шмат выхадных, і мы зусім забыліся павіншаваць Марыю Салаўёву, віцяблянка стала каралевай вясной Беларусі 2018. Марыя вучыцца ў Віцебскім дзяржаўным універсітэце. Гэта першая перамога універсітэта на рэспубліканскім этапе, і на наступным тыдні Маша будзе госцей вячэрняга Віцебска. Віншуем і пасля павіншуем асабіста. Ну а заўтра ў Віцебску пройдзе міжнародны турнір па жымавым двухбор'і. Славянскі кубак праводзіцца ў спарткомплексе «Дынама», і ўжо заяўлена больш за сотню удзельнікаў. Не толькі з Беларусі, будзе шмат вядомых спартсменаў, нават алімпійскі чэмпіён. Спаборніцтвы пачнуцца ў 8:30 гадзін раніцы. Таксама запланаваны ўдзел майстра спорту па жымавым двухбор'і, рэкардсмена сярод ветэранаў, старшыні аблвыканкама Мікалая Шарснёва. Можна прыйсці і памерыцца сілай са старшынёй аблвыканкама. Можна. Запрашаем, карацей. Ну вось да славянскага кубка застаўся адзін дзень, а да славянскага базару ўжо менш за 2 месяцы. Як паведамляе сайт беларускай чыгункі, з 9 па 19 ліпеня штодня з Мінска ў Віцебск будзе курсіраваць дадатковы цягнік. Пасля паўдня ён будзе адпраўляцца са сталіцы і прыбываць праз 3,5 гадзіны. Назад адправіцца паловіна другую ночы, ну вось якраз пасля заканчэння вячэрняга канцэрту. І прыбудзе ў Мінску ўжо раніцай. Але ж мы запрашаем усіх прыязджаць да нас не на адзін дзень паглядзець нейкае мерапрыемства, а на ўвесь славянскі базар, таму што будзе цікава і доўга будзе цікава. Вось, ну а калі хто-небудзь думае, што фестываль у гэтым годзе яго не кране, ён памыляецца. 19 мая у Віцебску пройдзе агульнагарадскі суботнік. Як паведамляе партал Вітбічы, усе сродкі пойдуць на падрыхтоўку да Дня горада і міжнароднага фестывалю мастацтваў. Раніцай усе адправяцца на суботнік, а ўжо потым 19 мая усе адправяцца, усёй сям'ёй адправяцца на свята. На свята, якое будзе адбывацца не ў Віцебску, а дзе яно будзе адбывацца, што гэта за свята, мы сёння будзем распавядаць амаль увесь эфір. Зараз прапануем паглядзець, такое свята было ў мінулым годзе. Яно было вясёлае, цікавае. Давайте зараз узгадаем яго моманты, нехта ўжо быў і узгадае свае ўласныя нейкія ўражанні. Зразумела, здагадаецца, што гэта за свята, а мы пойдзем сустракацца з арганізатарамі. Вось так у пазамінулым годзе праходзіла свята гулі ў бабулі у аграгарадку Заронава. Такое свята адбудзецца і ў гэтым годзе, ўжо зусім хутка, і сёння мы прапануем вам якасна да яго падрыхтавацца, даведацца, што будзе, як будзе, з чым і куды ехаць. У нас у гасцях сёння арганізатары гэтага святу, краязнаўца, кіраўнік Заронаўскага музею, сябар, ну амаль родны чалавек для нашай праграмы Людміла Канстанціновна Нікіціна і наш калега Сяржук Маркаў. Добрый вечар. Добрый вечар. Распавядзіце, дзе, калі будзе сёлета свята? Ну, сёлета мы вырашылі. Я, да?
Сёлета будзе 19 мая. Зноў-такі ў аграгарадку Заронова. Пачнецца ўсё свята о 12 гадзіне. Мы не затрымліваем, так, мы роўненька о 12 гадзіне пачынаем. І мы напісалі ў афішцы, што да 16 гадзін, можа, крыху раней скончым. Вось всё будзе так шчыльна, але праграма будзе вельмі насычана. А магчыма і да ночы. Гэта ўжо як Калі пойдзе. вытрымаюць госці. Калі вытрымаюць госці. Я думаю, што Людмила Константиновна можа там такую праграму яшчэ... І на дзень, і на два, і не менш, чым за славянскі базар. Можна проста пераязджаць туды. Будзе адно Абы было свята. надвор'е, сонейка, там можна у нас і суткамі гасціць. А як узнікла ідэя вось раней зрабіць гэта свята і чаму яно сямейнае? Зноў я, да? Гэта ідэя належыць Сяржуку, канешне. Ён быў у музеі не адзін раз у нас у Заронаве, вельмі падабаецца яму, так я так зрабіла такі вывад. Не толькі Сяржуку, Не выгнаць. Ён усёй сям'ёй прыязджае, і вось у чарговае наведванне музея ўзнікла такая ідэя. Тым больш, што выпускны, як ён гаворыць, што курсаў мовы на нова, хочацца вывесці людзей з горада на прыроду. А ў нас вельмі прыгожае месца, спрыяе вось нашай задумцы. Таму што цвітуць зараз, цвіце ўсё. І яблыні шыкоўна зацвілі, як і па-за мінулым годам. Што-небудзь, галоўнае, каб прастызі нешта засталося. Да, каб засталося, я ўжо за гэта таксама переживаю. Ну і, канешне, мы падтрымалі гэтую ідэю. Мы, это наш аддзел адукацыі, і райвыканкам наш, яны падтрымалі, ім спадабалася. Ідэалагічны аддзел. Да, ідэалагічны аддзел, нас усе падтрымалі, поэтому мы рады былі шчыраваць. Так, яна... І людзей было шмат, тое, што мы людзей. пабачылі, гэта былі такое сапраўднае вяселле было. Людзей шмат, сапраўды, мы нават не чакалі, што столькі людзей будзе. Таму што, так, як выпускны курсаў, але зараз мы нават да гэтага не прывязваемся, таму што, свята пашыраецца, гасцей усё больш, праграма больш насычаная, таму гэта ўжо свята самастойнае стала. Вось. І назва такая, таксама мы проста з жонкай сядзелі дома і ўсё перабіралі, што ж такое, што ж прыдумаць. Так, я нешта узгадаў адразу Рыгора Барадуліна, неяк всё па жыцці дапамагае, нешта узгадаў Дуліна ад Барадуліна, думаю, не. Барадулінкі ж ёсць яшчэ, так? Барадулінкі ёсць, так. Гулі адзе, зразумела дзе, значыцца гулі ў бабулі. Вось так гэтая Бабуля, это, назва. канешне, я. Так, гэтую Прыемна назву пазнаёміцца. эту назву прыдумалі дома, так, і тут, да, Людмила Константиновна пагадзілася, зацвердзіла назву гэтую, і ўсё, яна не супярэчыла. Адразу пагадзілася? Адразу. А чаго вам хацелася ад гэтага свята, вось калі паступіла такая прапанова, вось як вы яго бачылі? Што будзе? Вельмі хацелася, каб людзі прыйшлі і спакойна, без усякага напружання адпачылі. Прычым адпачылі не так адзін там, а прыйшлі з унукамі, з дзеткамі сваімі. Вось. І адчулі такую душэўную благадаць ад усяго гэтага. І яно так у нас і атрымалася. У садку, каму трэба, я выдавала якія-небудзь пакрывала, посцілкі, яны маглі проста сесці на траву, хто намёт з сабою браў, маглі яго там размесціць. Вось, вынеслі лаўкі. То есть людзі, калі праходзілі мерапрыемствы, не трэба сядзець вот так во, як я у вас за столом тут сяжу. А яны маглі спакойненька. І можна без гальштукаў, як Іван Андреевич. Можна без гальштука, да. У гэтым годзе буду без гальштука, абяцаю. Так, вось, і людзі маглі спакойна. Я вельмі, напрыклад, перажывала за спеўны сход, бо я ж не ведала, што гэта такое. Пасля, як ужо Сяржук правёў гэты спеўны сход, мне столькі было станоўчых водгукаў, проста ў захапленні. Мы б яшчэ пахадзілі, паспявалі, павучылі беларускія песні. Вось давайте распавядзем, што такое спеўны сход, калі нехта з нашых гледачоў яшчэ не патрапіў. Спеўны сход у нас праводзіў. Гэта, дарэчы, адзінае, напэўна, што застаецца, і я спадзяюся, што і застанецца нязменным у гэтым фэсце, так? Таму што, па-першае, для пачатку мерапрыемства гэта самае то.
Гэта просто кайф, калі адразу людзі яднаюцца, пачынаюць спяваць, ужо энергетыка пайшла, усе усміхаюцца, усе радыя, шчаслівыя. Вось Ажук Доўгушаў, саліст Белдзяржфілармоніі, ён арганізатар гэтага спеўнага сходу, і гэтым разам таксама ён адбудзецца, але ўжо з такой паправачкай. Тады былі песні для дарослых усе. Беларускія Так, песні. зараз з Ажуком я ўжо дамаўляўся, каб было парачку песень для дзетак. Каб і бацькі таксама вывучылі дзіцячыя песні, і дзеці змаглі паспяваць разам, каб не тое, што ну што тут дарослыя там спяваюць, щось у лесе гукае, там перапёлка кудысьці там паляцела ці вылятае, да, а тут яшчэ будуць і дзеткі таксама задзейнічаны. І гэта, ну я вельмі спадзяюся, што спеўны сход, калі мы будзем яшчэ працягваць гэты фэст, таму што мы загараемся, але ж гэта шмат працы. І той, з чаго пачыналі сямейнае свята, так, гэта самы галоўны ўхіл, што сем'ямі, збірацца сем'ямі, таму што мы ведаем зараз такое стагоддзе, такі час, што дзеці часта бываюць адны дома, таму што бацькі на працы, яны сядзяць у тэлефонах, няма часу, потым, а на выходных хочацца ўжо на канапе паваляцца, да, нікуды не ехаць. А тут раз, ну і свята, і ўжо мы так пашыраем сярод дзяцей, і дзеці ўжо пачынаюць цягнуць бацькоў, каб ехаць на свята, ўжо чакаюць гэтага, і галоўнае, каб сям'я была побач, каб былі разам, ну хаця б выходныя сабрацца, каб гэта стала традыцыяй нейкай. Конечно, не толькі на гулю-бабулю, увогуле гэта павінна быць. І вельмі такая абстаноўка была, што вот спакойна. Вот мы як арганізатары з Ажуком таксама не нерваваліся. Сапраўды, звычайна, просто нешта арганізаваць, гэта вялікі стресс. Нас ніхто ў карак не гнаў, нам ніхто не рабіў ніякіх заўвагаў, усё спакойна, усё занятак па інтарэсам любому быў. Тое ж самае, калі майстар-клас давалі дзяўчаткі, там і сенапластыка ў нас была, і кераміка ў нас была, і Міхась Зянькоў выразаў там саву. Усе людзі глядзелі, як ён, а ён пачаў з вачэй савы. Усе вырашылі, што гэта маю скульптуру там выразаюць. Я говорю, канечне, па формах я падыходжу, да. Гэта будзе не я, гэта будзе сава. А зараз які лёс у гэтай савы? Яна там і знаходзіцца? Ой, сава цудоўна, мы яе трошку яшчэ падфарбавалі. Да, Саша Гвоздзёв говорит, давайте мы яе трошку обновим, эту саву. Давай, обновили эту саву, і сава это наша стаіць. На пачэсным месцы да, стаіць. сустракаю ўсіх. Я і сава сустракаем гасцей на ўваходзе на тэрыторыю музея. І вот тыя, хто былі па службе у нас на мерапрыемстве, мне было сказано, на такіх святах мы б заўсёды прысутнічалі. То есть люди, якія выконвалі свае абавязкі, яны вось выказалі такое пажаданне. Таму што я ж печачку вытаплю, Летом, амаль летом лазні печачку. толькі у нас яшчэ няма, Людмила Константиновна. Не, Іван, Трэба будзе арганізаваць. бульба з печы, гэта будзе такая цудоўная фішка. На тушу, у мяне 50-літровы ёсць чугун, з тушам бульбы хопіць усім. Ну і наша, канешне, культура, дом культуры і аддзяленне для пенсіянераў, і дзіцячы садок, і суйкаўская школа. Усе прымуць удзел, напякуць рознай, каб было людзям што і перакусіць. Вось, магазин попросім, каб яны там піць. Вадзічкі прывезлі. Да, каб было, ну, наш выйдзе магазин, весці ж не трэба. Вот, то есть мы, як бы, уся наша заронаўская інтэлігенцыя тут будзе занята, і все будем працаваць. Вот, для того, каб людзям сапраўды стварыць такой, ну, вельмі дастойны сямейны адпачынак. Ну і галоўнае, што ўжо ж бульбу ўжо пасадзілі ў Заронава ўсе? Уже Ну, будуць На якой стадыі? больш-менш вольныя людзі, таму што тады Да. неяк супала, што было халодна, і якраз у гэтыя выходныя шмат людзей бульбы хто Да, ну да, сажалі. уже як мы посадили амаль усе. Значыць, так людзей будзе А до яшчэ. Гэта значыць, што не 19-го. будзе майстар-класа па пасадцы у гэтым Як і не годзе? было. Вот, калі Але хто не будзе- паспеў, можа запрасіць усіх на свой уласны. Вот я каля музея буду только сегодня садить бульбы. Я по просьбе вашей могу покинуть до 19-го. Иван И Андреевич. дать вам такую
такую мажливасць. Ці вы на суботнік застаецеся на ўвесь дзень у горадзе? Не адрываючыся ад суботніку потым. Ну, я не ведаю, можа быць. А наогул бульбы я хапаю ў гэтым годзе. Прошлы год быў уражайны, бульбы хопіць. Хопіць на ўсіх. А якія ўвогуле былі водгукі ад людзей, якія прыехалі з гораду, мабыць, з іншых раёнаў прыязджалі да вас? Адкуль былі госці, якія ў іх уражанні? Ну, шмат было з Віцебску, Да, наконт раёнаў Віцебск. гэта Людмила Константиновна больш ведаеце былі. Шумелінскі раён заруліў да нас. Мы ж па суседству, да. Вот Шумелінскі, яны даведаліся, што... Вот не помніце, былі гарадоцкія раён. Ну, во всякім разе, водгаласак ужо пашоў, і мяне прошлы год усе тузалі. Чаму няма гуляў у бабулі? Калі будзем гуляць? Да, а мы планавалі восеньскі зрабіць, а яблыкі не ўрадзіліся. І атрымалася, што наш план, сцэнарый проста Хацелі згарэў. гарбузы, яблыкі, так. Да, хотели зрабіць другим накірункам вот этой атрымалася. гулі. Ну, поэтому все пыталіся, но в гэтым годзе таксама ўжо всем. Ну, сёлета збіраюцца людзі, я ведаю, што з Полацку, напрыклад, там дэлегацыя збіраюцца з горада, з Віцебска шмат людзей, вельмі шмат, прычым, ну, сапраўды, як і было разлічана, як мы хацелі, прыязджалі сем'ямі. Не просто бацькі дарослыя Маленьких прыязджалі. деток, Маленькіх, зусім маленькіх немаўляткі былі. Іх просто вот на траву расстилали постелочку, и это дитё там коўзалася, поэтому таксама радовалася. Магчыма, упершыню убачыла столькі травы і дрэваў. А что вот про городских детей, так яны ашалеўшы бегаюць по этой траве. Такое вот захапленне ў іх. А яшчэ калі якую там кузурачку убачыць, то ты наогул, як тыя кітайцы, што ў мяне былі. Як убачылі тых слімакоў, божа мой, яны як папаўзлі по этой траве шукаць этих слімакоў. Так што з сабой забралі, можа? Да, яны напакавалі ў горад. Я сказала, при мне не ешце, вязіце ў горад. На сняданак сабе збіраліся? Ну, пэўна, да, потому что бутыльки эти пластмассовые подразали вяршки и пихали их туда, забирали. Ведаю ўжо, як Так продукт. гэта можа будзе страва фэсту? Я не умею готовать, не Я умею. умею. Не хвалюйцеся. Паспрабуем. Паспрабуем. А чаму вы вырашылі правесці ў Заронава, не ў Віцебску, не ў горадзе, а менавіта на вёсцы? Людмила Константиновна ківае. Ну, таму што, ну, сапраўды, як ужо казала Людмила Константиновна, мне вельмі падабаецца музей. Ну, музей музеем, але ж, разумееце, музей можна стварыць, але галоўнае, хто ў ім працуе, хто яго стварае. А Людмила Константиновна разам са сваім сынам, са Стасам, яны сапраўды стварылі такую атмасферу, што туды хочацца вяртацца і вяртацца. І зрабіць мерапрыемства гэта вельмі цяжка, гэта вельмі складана, але калі ёсць падтрымка такая, і таксама, што не толькі ты адзін усё гэта робіш, што частку і добрую частку можна спакойна не хвалявацца, што Людмила Константиновна, як адказная, напрыклад, за музей, экскурсіі на працягу ўсяго свята ідуць Дзеці будуць экскурсіі вядуць мае дзеці. Так, там можна быць за гэта спакойным, за стравы таксама, ўсё адказна, ўсё здорава. І, ну, была спачатку, канешне, мяне думка такая, думаў, такім перасоўным фэстам зрабіць у Заронава, потым, напрыклад, паехаць у старое сяло, але калі ўжо зрабілі вось у 16-м годзе, я вырашыў, што нікуды я ўжо не паеду. Прапіску знайшлі? Ну, таму што, Юля, ты разумееш, дзе яшчэ знойдзеш такую бабулю? Дзе яшчэ ёсць такая Людмила Константиновна. Такую бабулю складана знайсці, і навошта, калі на ёсць, трэба рабіць ужо як сваякі амаль. Вось як пра складана знайсці. Як даехаць туды? Таму што я памятаю, што трэба ехаць па дарозе, потым неяк улева, ўправа, ўлева, потым за шинамонтажам направа. Іван, ты нікуды не туды ехаў, просто Іван, можна і праз старое сяло ў Заронава трапіць, а можна і праз Лосвіт, аби было жаданне. Можна праз Полацк даехаць. Да, праз Полацк даехаць. Автобус ходить и маршрутки, но самое зручное, вот идет в 9:45 автобус великий, потом в 11:20 идет маршрут, в 11:30 маршрутка, ну а потом уже со спазнением будет, потом у 12:30 идет. Ну, будем думать яшчэ про тое, каб арганізаваць і дадатковы наш школьны аўтобус. Пагаворым яшчэ са школай. Ну, я думаю, што таксама мы зробім яшчэ у суполцы ВКонтакце нейкую абвестку, таму што, напрыклад, хто едзе там адзін, ну, былі такі на машыне адзін ці два чалавекі, каб проста захапіць сабой людзей, канешне. Таму што, ну, гэта складанасці ў тым, што вось Юля запыталася, чаму не ў Віцебску. Ну, таму што ў Віцебску я лічу, што і так
шмат Да, мерапрыемстваў. Хапае. Так, шмат мерапрыемстваў, а тут усё ж такі ідэя, як я ўжо казаў, што ну трэба выехаць з гэтага гарадскога тлуму і хоць падыхаць паветрам, пабыць сам з прыродай, да возера прогуляцца, птушак Да. паслухаць. В озеро там 50 метров спуститься. Вось, а тут, ну, што, ну, у горадзе трымаецца тое самае, як заўжды. Ну, пасядзелі, потым будуць мороженое, там нейкае, так. І А тут яшчэ усё экалагічна здаровае свята. Як бы і стасункі маюць з вёскай, з дзеткамі вот маімі, которые экскурсаводы. Для гарадскіх дзяцей это такое дзіва, вот як мои дзеці вядуць экскурсіі, яны аж у рот ім заглядваюць. Мне такое адчуванне, што яны шукаюць, пэўна, што можа які там диктофон ці мікрафон. А яны О, просто ну, рот да, яны рот открываюць. Вот гарадскія точно дзеці. Фонограммщики. Я аж тут не это, ці жывыя гэта дзеці. Экспанаты таксама. Сапраўды. І Андроіды. здзіўляюцца. У мяне дзеці, вот 3-й клас дзяўчаткі, яны столькі ведаюць, яны столькі вот расказваюць, калі экскурсіі. Правда, для гарадскіх школьнікаў это і добры прыклад, што вот як можна адносіцца да свайго роднага краю з любоўю. А з якім ухілам будуць экскурсіі для дзяцей? Ну, экскурсія будзе абзорная у нас. Абзорная. Абзорная. Мы правядзем па залах, а там ужо каго будзе цікавіць пэўныя якія экспанаты, што тады ўжо будем дадатковыя. А так толькі абзорная экскурсія. Ось, па ўсіх 7 залах нашага музея. А вы не лічылі у прошлым годзе, колькі такіх экскурсій вы правялі, таму што было парцыённа. Некалькі чалавек запускалі, потым наступныя. Да, у нас так вот на 9 мая прыязджаюць госці, дзеці бяруць адзін хто-небудзь і павёў, потым другі. Карацей, пасля гуляў бабулі у маіх дзяцей языкі балелі. Колькі было экскурсій, Іван? Мне цяжка. Ну, дзеці стаміліся, ну ўжо ў канцы селі, сядзелі такія замучаныя, горай, чым я. Але калі гульні пачаліся, у іх адразу яшчэ другое дыханне. Імпэт пашоў ад Все, і пайшлі усіх. гуляцца, Да. ўжо скакаць там. Так. Дарэчы, для дзяцей будзе нейкая праграма акрамя экскурсій, таму што заняць дарослыя увагу трымаюць добра, а вось дзеці іх трэба Ну, забаўляць увесь час, каб ім было цікава. Канешне, ну для дзяцей, па-першае, усе гэтыя майстар-класы, якія будуць, гэта кераміка, Фёкла Родченко будзе праводзіць, гэта дзіцячыя цацкі, вось госць, які быў у нас у студыі з глыбокага, Віктор Дудкевіч і Алена Добравольская, яны будуць таксама, ўсё разлічана для дзетак. То бок, калі, ну, стала раптам сумна, таму што будзе вось дрын-дрожак трыа выступаць, пра гэта там пазней, так, распавядзем, хто гэта. Напрыклад, дзецям можа будзе сумна гэтую музыку слухаць, яны могуць пайсці заняцца майстар-класамі, што-небудзь на памяць сабе зрабіць. Ці зноў-такі у нас будуць народныя гульні для дзяцей і інтэрактыўны спектакль, але гэта ўжо там больш падрабязна нас. Крыху пазней іншы чалавек распавядзе. Вось, таму для дзетак, канешне, будзе. Усё будзе, і ўжо ў фінале Іван Кірчук, ён будзе для ўсіх. Гэта будзе канцэрт. Так, Давайте падрабязней, якія будуць госці, так? Мы ўжо сказалі, што будзе Сяржук Доўгушаў. Сяржук Доўгушаў, спеўны сход, з яго ўсё пачынаецца. Адразу кажам, што калі хто захоча ўзяць аўтограф, гэта трэба рабіць адразу ці фота пасля спеўнага сходу, таму што мы адразу ж яго везем у Віцебск, ён сядае ў маршрутку і ляціць ужо ў Менск, бо яго ў Менску там, здаецца, о 6 ці 7 гадзіне ўжо наступны канцэрт у сталіцы. Вось, таму ўсё будзе так шчыльненька. Так. А потым, як скончыцца спеўны сход, мы вызваляем пляцоўку галоўную, там, дзе сцэна, і там будзе ўжо раскладаць усё сваё багацце Іван Іванович Кірчук. Вось, таму што гэта займае час, таму што інструментаў будзе шмат, ён едзе з сябрам на машыне, і таму можа дазволіць сабе прывесці шмат інструментаў, шмат цікавых рэчаў. Гэта займае час, і трэба наладзіць атмасферу вакол. Іван Іванович да гэтага вельмі сур'ёзна ставіцца, і гэта правільна абсалютна. Вось, таму з галоўнай пляцоўкі мы крыху адыдзем, і гэтым часам якраз будуць працаваць майстар-класы, і зайграе дрын-дрожак трыа. Дрын-дрожак гэта прозвішча. Гэта Владзімир Дрын-дрожак. Так, сапраўднае прозвішча. Сапраўднае прозвішча. Дарэчы, наш земляк з Віцебска, проста ўжо жыве амаль 10 гадоў у Мінску. Ён быў у нашай студыі таксама, вось з гэтым цудоўным хэпі-драмам, з глюкафонам. Ён іх сам вырабляе, але ў яго ёсць яшчэ два... А як ён себе называе? Глюкамайстра? Ну, що ти цікаве собі придумав прозвище. Глюкавытворца, можа, не ведаю. Вось, і ў яго яшчэ два сябры, яго музыкі, у іх такі, ну, world music,
Владимир пагадзіўся з такім азначэннем стылістыкі. Яны будуць у гэты час граць. Зноў-такі прыедзе Міхась Мікалаевіч Занькоў, які вось тады саву выразаў бензапілой. Гэтым годам, магчыма, Людмілу Канстанціновну? Да, выража. Не ведаем. Ён скажа, што прывязе з сабой уже нейкі загатовачкі цурбачкі, прывязе і будзе там ужо зноў-такі паказваць. І для дзетак... І пакіне музею. Так, і ў гэты час, зноў-такі, калі дрындрожак трыа будзе граць, то дзеткі могуць пагуляць у гульні, для іх будзе там інтэрактыўны спектакль. І ўжо колькі там часу, прыкладна гадзіна, пакуль Іван Іванович падрыхтуецца выступіць дрындрожак трыа, ўжо ўсіх запросім на галоўную пляцоўку, і там Іван Іванович Кірчук непасрэдна прадставіць нейкую праграму шыкоўную. Яна будзе складацца з песень, якія прысвечаны вясне, лету, і ён яшчэ паабяцаў, што выканае некалькі якіх песень з рэпертуару Троіцы. Гэта эксклюзіўна, адзін пад гітару, але ну вось будзе. Яблань моя дакладна, ён сказаў, што будзе. Вось, таму чакаем Івана Івановича. Ну, а пасля Івана Івановича, разумееце, ўжо нічога не пойдзе. Таму гэта як фінальны акорд, гэта проста моц чалавека, яго энергетыка. Пасля проста ехаць ужо і да не, Сяржу, пасля гэтага хай людзі тады спакойна пасядзяць, усё гэта... А можна на возера прагуляцца. Да, можна на возера прагуляцца. Проста вот усё гэта ўкласці ў сваю душу і адчуць задавальненне ад таго, што яны ўбачылі і пачулі. А калі ж будуць смачныя стравы? Яны з самага адны ўжо тут. Ужо тут нешта... Блінцы? Што ўжо будзем хлусіць? Ужо пачаставаліся. Я наогул майстар... Нават здымачная група пачаставалася, таму ўжо паменіла. Я пяку тоўстыя. Усім звычайна, хто прыязджае да мяне ў музей, частую гарбаткай тоўстым блінцамі. Сёння вырашыла вас пачаставаць блінцы, якія назвала з любоўю. З любоўю. Правильно Іван зазначыў, пенсія ў мяне была 7-га, так што тут вельмі смачная начынка. Тут і чарнасліў у мяне, тут і разынкі. Ну, пакаштуеце, я не буду пока выдаваць, але дакладна скажу, што вельмі смачная. Я ўжо дома уставіла парачку штук у сябе. І яшчэ жывая, так што ўсё нормально. Усё добра. На гулях у бабулі будзе нешта такое? Будуць. Нашы майстрыцы, дзяўчонкі, выпечка будзе. У нас смачная выпечка. Вот, дзяўчаты робяць і суйкаўская школа, вельмі смачныя смажанкі выпякае. Вот мы ім таксама закажам гэтыя смажанкі, каб людзі паспрабавалі не тое, што ў горадзе, а менавіта наша вясковая. Ну і, канешне, бульба з печы, да, бульба, агурок. А піражкі з шаўем будуць у гэтым адзіне? Закажу піражкі. Цяпер толькі вже прыедзеш, адразу хапай, бо было як прошлый раз, не хапіла. Не паспеў нічога. Там, я думаю, што хопіць там у сям'і. Хопіць усім. Пледы можна з сабой прыхапіць, хто едзе машынай. Будзе за невялікую плату, канешне, потому што трэба ж хоць дзяўчата, каб за муку, за ўсё это. Невялічкая плата будзе, канешне. Бесплатна я толькі, можа, бульбу буду раздаваць, бо гэта моя бульба. Якую можна, дарэчы, прыехаць і дапамагчы пасадзіць, каб праз год ўжо есці ўжо агульную бульбу. Добра, мы будзем зараз, я думаю, што паспрабуем 1-2 блінчыкі. А пакуль нашым гледачам прапануем паглядзець рубрыку Александра Карэнмана, і ён таксама цікавіўся, як бавіць час моладзь, ці завітвае да бабуляў і гуляе там у вас што. Давайте паглядзім і вернемся ў студыю. Всем привет, это «Попади в телек», меня зовут Саша Карэнман. Сейчас середина мая, все цветет, но это время огородов и посадок. Давайте же поговорим с жителями нашего города на эту наболевшую тему. Пойдемте. Вот сейчас май, актуальная тема посадки, рассада, огороды. С вами это как-то связано? Ну, немного, да. Чуть-чуть? Ну да, по мере возможности. Это вы для себя делаете? Или... Только для себя. А в чем суть? Это удовольствие какое-то от процесса? Или мы пытаемся разобраться, потому что сейчас, в принципе, купить овощи, купить какие-то фрукты не так уж и сложно стало. То есть сил на... Совершенно не сложно. Так вот, если живешь немножечко для себя, там какой-нибудь
Что вы высадили в этом году? Картошку. Много? Немножко. Вот вопрос такой, знаете, связывающий молодежь нынешнюю и людей, которые привыкли на огородах работать. Нужно ли молодежь приучать к работе на огородах? Или пускай они этим не занимаются? Молодежь уже к этому не приучишь. Ну, а кто это любит? Есть молодые, которым это очень нравится. Серьезно? Сам процесс. Это вам так с кем-то повезло? Или? Есть такие молодые люди тоже. Да, мы полностью работаем на даче. Вам хоть кто-нибудь помогает? Помогает сын и дочь. Скажите, но вот честно, сколько им лет примерно, сыну и дочери? Ну, где-то 40. То есть они уже взрослые, да? Да, взрослые. А нужно ли молодежь детей приучать к работе на огороде? Ну, они же не хотят, ну... Обязательно нужно. Почему? Я их приучила, вот они... А почему это нужно? По сути, вам нравится сажать в огород. Вам же нравится этот процесс или нет? Очень нравится. Вам нравится. Им же, наверное, нет. Нет, им тоже То есть нравится. они уже тоже полюбили. Они давно уже любят, с 3 Просто я- лет любят. Я их вожу на Вы дачу. просто их с самого Нет, раннего дача. детства начали приучать, и Да, они уже да, для них это уже такое же явление, как для вас. Без вопросов посадили, пропололи. Да, все помогает. Значит, секрет приучайте, если что, с детства. Обязательно. Нет, не приходи. Вам повезло? Да, но я есть думаю, что да. Ни у кого нету из родных, из близких? Нет. Вы когда, станете взрослые, у вас появятся там, наверное, внуки когда-нибудь, да? Вы будете сами заниматься вот этими посадками? Как вы думаете? На самом деле я думала об этом и думаю, что, скорее всего, не буду. Почему? Ну вот как-то мне это не нравится. Это земля, это под ногтями, все это фу-фу-фу. Может, когда-то мои приоритеты изменятся. Но вообще, как вы считаете, вот сейчас, на сегодняшний день, в будущем будет распространено вот это вот огородоведение? Ну, я думаю, это всегда будет. Да? Посадки, огороды, вы связаны с этим как-то? Очень связано с цветами, я связана. С какими? Такие, которые на клумбах растут? Да. Сейчас что у вас уже? Тюльпаны, нарциссы, что еще? Все тюльпаны, нарциссы, рябчики. Очень много. У нас очень много цветов. Рябчики? Я думал, это птицы такие, Нет, рябчики. это цветы, если... Вопрос на засыпку. Ну. Нужно ли молодежь, допустим, там, детей, внуков, заставлять помогать вам на огороде? Обязательно. Вот, они же не хотят. Ну, То есть надо... вам нравится, правильно? Цветы, Да. все вам нравится, вы от И этого моей удовольствие. маленькой внучке тоже нравится. Сколько ей? 8. Она уже, наверное, с самого раннего детства у вас уже. Ну, не с самого раннего. Вот ей понравился огород. То есть она пропалывает, поливает, что, как она вам помогает? Ну, помогает, сажает. Ребята, признавайтесь, вы когда-нибудь помогали родителям или кому-нибудь еще на огороде? Да. Скажите честно, вам это нравится или вы все-таки бы предпочли поиграть в футбол с ребятами, там, на велике? Вот такое. Что, серьезно? Вот нужно помогать или тебе прям нравится это дело выращивать? Не, ну надо помогать. То есть ты как человек с позиции помощи родителям, да? Да. А ты? Помогать, да, надо. Я понял. У вас огород, да, где-то есть? У меня нету свекрови. Свекрови? Скажите, вот нужно детей заставлять помогать работать на огороде. Я просто вот такого мнения, придерживаюсь. Я вообще считаю, что, наверное, вообще не нужен сейчас огород. Не нужно? Нет. Просто у меня тоже с вами абсолютно схожее мнение. Это Но им нравится. глупость полная. Ну, свекрови Это, нравится? да, ну, это их уже просто прошлое. Но дети же помогали? Ну, детям приходится помогать, потому что бабушке нужна помощь. Поносить ведра, там еще что-то, им уже нужна помощь. Но на самом деле круче бы в футбольчик поиграть. Да. На огороде. А что, занимаюсь? А вот скажите, вот помогает вам кто-то или нет? Сын помогает. Сыну сколько? Ну, сын взрослый. А внуки помогают или внучка? Нет, это не помогает. Чего? Вот как их заставить? Нет, они как-то, у них рабочий день очень длинный, до 8 часов работают вечером. Они специально, наверное, чтобы не сажать ничего. А надо их заставлять или нет? Или пускай делают свои дела? Вообще, конечно, я бы хотела, чтобы помогал внук. Но он совершенно не хочет. Так, уважаемый внук, срочно на посадке. Тебя когда-нибудь родители или бабушки, дедушки заставляли работать на огороде? Да. Тебе нравится это? Честно. Ну вот честно. Просто мне никогда это не нравилось. Но все равно меня отвозили в деревню. Мне Или куда? немного нравилось. Серьезно? А что ты высаживал? Лук, картофель. Полол? А не лучше бы это время провести где-нибудь с друзьями, поиграть в футбол, на речку сходить? Нет. Нужно помогать родителям? Да. Друзья, в огороде, на природе, где бы то ни было, главное, помогайте друг другу. На сегодня все. Пока.
А мы працягваем рыхтавацца да сямейнага свята гулі ў бабулі, якое адбудзецца 19 мая о 12 гадзіне ў аграгарадку Заронова. І зараз до нас далучылася Дар'я Андронова, загадчык аддзела аматарскай творчасці Віцебскага раённага цэнтра культуры і творчасці, кіраўнік аматарскага інтэрактыўнага тэатра «Зазеркалье». У Дар'і таксама ёсць цікавая рэч да гэтага свята, і зараз мы распавядзем пра яе. Добрый вечар, Дар'я. Добрый вечар. Распавядзіце, які будзе спектакль, заяўлены ў праграме спектакль для дзетак. Што гэта будзе за спектакль? Гэта будзе інтэрактыўны спектакль, яго ладзіць не мой тэатр, а тэатр «Вандроўка па Сасноўцы». Ён склаўся недавно, гэта будзе лялечны спектакль, у якім змогуць прыняць удзел увогуле усе дзеці, якія там будуць, якія захочуць. Спачатку гэта будзе прадстаўленне, якое пакажуць дзеці, акторы гэтага тэатра, а потым кожны дзіцёнак можа таксама далучыцца. Гэта будзе спектакль па народных казках. Зараз збіраліся прадставіць, наколькі я памятаю, казку пра курку-рабу. І гэта будзе раставыя лялькі. Будзе цікава. А як прымаеце ўдзел вы і вашыя дзеткі? Я і нашы дзеткі, наша супоўка аматараў фальклора «Жывая спадчына» будзе прымаць удзел у якасці вядучых народных гульняў для дзяцей. Мы будзем праводзіць народныя гульні, які мы знайшлі падчас фальклорных экспедыцый па Віцебскім раёне. Увогуле мы даўно займаемся зборам фальклора, мы збіралі раней танцы, мы праводзім майстар-класы па танцах, но зусім недавно мы вырашылі пашукаць дзіцячы фальклор, таму што нашы дзеці прымалі ўдзел у конкурсе «Ад прашчараў дазор». Нам трэба было знайсці нейкую гульнёвую праграму, каб яе прадставіць, і мы пачалі запытваць у людзей падчас фальклорных экспедыцый, якія яны памятаюць гульні, якія яны памятаюць прыказкі, прымаўкі, увогуле ўсё, што звязана з дзецьмі і з дзіцячым фальклорам. Пакуль што не сказаць, каб мы знайшлі чагосьці такога цікавага шмат, но тым не менш ёсць гульні, якія гралі не толькі ў Віцебскім раёне, гралі ўвогуле па Беларусі, ну і ў Віцебскім раёне таксама. Гэта гульні з косамі, сплетанне касы, гэта рухомыя гульні, якія звязаны з ловамі зайца, з ловамі воўка. Ну, карацей, прыедзеце, паглядзіце, я думаю, будзе цікава. А можам хоць бы адну крыху распавесці, якія там правілы, што там будзе, хоць якую-небудзь адну з гэтых гуляў? Зараз пагуляць уже. Будзем Івана замест зайца лавіць. Зноў Іван заяц. Ну, пагуляць зараз мы не зможам, таму што звычайна грала шмат людзей, нас тут, напэўна, не хопіць. Калі па правілах, то ёсць такія цікавыя гульні, якія вы, магчыма, і ведаеце. Гэта гульня мікіта, гульня з лапцямі, у нас ёсць рэквізіт лапці. Нешта кшталту вядомых, шырокавядомых стульчыкаў. Калі шмат стульчыкаў, дзеці бегаюць, музыка сканчваецца, дзеці становяцца на стульчыкі, хто не трапіў, выбывае. Тут гралі такое з лапцямі, з розным іншым рэквізітам. Потым у нас ёсць гульні з заплетаннем касы, гэта калі адзін чалавек, ведучы, трымае некалькі стужак ці вяровачак, дзеці трымаюцца кожны за гэту вяровачку ці стужачку, і яны павінны перабягаць паміж сабой і заплесці гэтую касічку. Хто хутчэй заплеце, можа некалькі камандаў рабіць, той і будзе пераможцам. Таксама гэта гульні, калі дзеці становяцца ў карагод, водзяць ручайкі, становяцца і ловяць разам мышку. Карацей, такія гульні, якія, я думаю, што вядомы, магчыма, кожнаму з нас, проста яны не асэнсоўваліся, як менавіта дзіцячы фальклор і дзіцячы фальклор як набытак увогуле фальклора і гісторыі Віцебскага раёна. А ў мяне яшчэ такое пытанне. Вось свята ладзяцца беларускамоўнымі людзьмі на такой добрай культурніцкай беларускай глебе, на фальклоры. Гэта будзе свята на беларускай мове? Так, безумоўна. Нікога заставляць мы не будзем. І не выганем тых, хто будзе па-руску мовіць, і па-украінску, і па-польску. Па-ангельску, па-французску. Калі па-кітайску, толькі будзем абараняць гэтых слімакоў вінаградных. Юля, самае галоўнае, што людзі, нават іншамоўныя, яны пачуюць нашу беларускую мову з нашых вуснаў. І прыязджае шмат людзей, якія любяць беларускую мову, прыязджаюць і ў вышыванках, адзенне беларускае, што нас парадавала прошлый раз Сержуком, што не толькі мы хадзілі у беларускіх касцюмах і мае дзеці, а і госці папрыязджалі. Хто гальштучак завязаў, хто рубашку, хто там і майку адзеў. Ну гэта неяк тэматычна, а трэба яшчэ як-небудзь рыхтавацца, што-небудзь спецыяльна рабіць да таго, каб калі прыехаць да вас. Ну вось тое, што мы казалі, Іван, толькі што можна, пледы з сабой прыхапіць, каб можна было... І ўсё. Пакачацца, паваляцца. Вершы вучыць не трэба. Не. А песні там навучаць? Песням там навучаць. Даша, на гэтае свята збіраюцца толькі добрыя людзі, Юля, разумееш? Таму што... Так, Іван, трэба падумаць. Можам не ехаць у гэты раз. Зусім выпадкова мы з Дашай не былі асабіста знаёмы. Я больш скажу, мы зараз толькі
толькі і сустрэліся. Сустрэліся ўпершыню. Знаёмцеся, калі ласка. Дзякуючы сацыяльным сеткам Даша просто сама напісала мне, што ну вось можам прапанаваць тое, тое, тое. Я якраз шукаў людзей, хто будзе займацца народнымі гульнямі, таму што ну гэта такі вялікі кавалак. Калі, напрыклад, у Людмілы Канстанцінны сваё, я гэтых гасцей шукаю, той жа гарадскі цэнтр дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі займаюцца майстар-класамі і таксама дапамагаюць. Тут вось гэты пласт, гэта вельмі цікавы, але ён грунтоўны. Тут патрэбны спецыялісты. І тут раз сігнал з космосу прыйшоў, і тут Дар'я прапанавала... Не радуйся, что это сигнал с космоса. Просто Дарья ведала про Гулю бабулі. Мы с Дарьей давно знаем. Вот я хотела спытаться. Да, я в Витебском районе наведу. Ну, могли б казку пакінуць, я не ведаю. Ну, насамрэч, мы хацелі спачатку прадставіць майстар-класы па народных танцах, але нам прапанавалі народныя гульні, і нам гэта цікава, таму што мы самі займаемся з дзецьмі, я займаюся з дзецьмі, у мяне дзеці беларускамоўныя ў асноўным, і мы вырашылі, што чаму б не паспрабаваць так. А вы былі на першым свяце Гулі ў бабулі? Нет, на першым свяце я не была яшчэ, но прадстаўнікі нашай суполкі «Жывая спадчына» былі там, расказвалі, таму і мне таксама было цікава. Іван быў. Іван? Ну, так здарылася. Я не мог адмовіць. Але не было гульняў. Не было гульняў для дзяцей. Не, гульні былі. Яны з другого боку. Яны былі для дзяцей. Я накінуўся на ежу. Так я так разумею, якраз пакуль піражкі сашчаў, я там трашчала там нешта і ўсё, і не пачуў, як тыя гульні праходзілі. Не, так атрымалася, што Дар'я сапраўды прапанавала зрабіць майстар-клас па танцах, але ну тут уже праграма такая атрымалася перанасычаная, ну таму што тут канцэпцыя, але мы з Дашай ўжо дамовіліся, што калі здужаем мы з Людмілай Канстанціннай рабіць наступныя святы, то на наступнае, акрамя спеўнага сходу, мы увядзем ужо абавязкова і танцы таксама, таму што ну гэта таксама гэта цікава. Разлучванне танцаў народных, это здорово. Конечно. Мы гэтым займаемся, у нас праходзяць майстар-класы, прыходзяць і людзі, і дзеці, у мяне дзеці з задавальненнем бегаюць і крычаць «давайте танчыць пад Іспань», таму я думаю, што наступным разам так гэта будзе цікава. Ну, Дар'я, вы не так давно так займаецеся гэтым тэатрам інтэрактыўным? Інтэрактыўным тэатрам я займаюся больш за год, а фальклорам мы пачалі займацца 2 гады таму, калі я прыйшла працаваць у Віцебскі раён. Гэта быў мой праект у пошука спадчыны, які доўжыцца і зараз. А даваць майстар-класы мы пачалі ў гэтым годзе, у пачатку года. Мы правялі адкрыты раённы фальклорны фэст «Жывая спадчына», таксама ладзілі канцэрт польскага гурта «Варган», а потым і самі вырашылі праводзіць такія майстар-класы, які праводзяць і яны. Вось цікава, тыя здабыткі, якія вы знаходзіце, так, як яны пасля практычна рэалізуюцца на аўдыторыю, так, як успрымаюць людзі, як яны ўцягваюцца? Ведаеце, вось мы аднавілі танец лінцей, ён выйграў на турніры побытавых танцаў, гэта танец Віцебскага раёна. Яго насамрэч танчылі не толькі ў Віцебскім раёне, но тым не менш у нас ёсць некаторыя асаблівасці. Зараз мы нашай суполкай аматараў фальклора «Жывая спадчына» танчым яго, вучым яго дзяцей і праводзім майстар-класы таксама, у якіх можна паўдзельнічаць у нашым цэнтры культуры і творчасці. Ёсць суполка ВКонтакце, можете паглядзець. Праводзім майстар-класы, можам навучыцца гэтаму танцу. І калі мы расказваем пра гэты танец жыхарам Віцебскага раёна, яны неяк абуджаюцца, пачынаюцца такія іх нейкія ўспаміны, яны паказваюць нават бабулькі, якім пад 90 гадоў, яны як быццам бы ажываюць і ўзгадваюць, як яны танчылі гэты танец, калі былі маладымі. Ну вось, а дзецям тым больш будзе гэта ўсё цікава. Скажыце, калі ласка, на сённяшні дзень у нас яшчэ ёсць тыдзень да свята. На якой ўсё стадыі? Хвалюецеся, не хвалюецеся? Якія зараз вырашаюцца пытанні па падрыхтоўцы? Ой, пытанні якія? Трэба, напрыклад, Сажуку Догушеву трэба забраніраваць квіткі на маршрутку. Трэба Івана Івановича сустрэць, ён прыедзе на дзень раней, каб зноў-такі і ў нашу студыю завітаць, і ён хоча трапіць яшчэ на ноч музею. У яго таксама планы ёсць на гэтыя дні. І трэба парэпетыраваць, і ўжо з раніцы паедзем у Заронава разам з ім. Вось, таму сустракаць, гэта ўжо з 18-го пачнецца. Зноў-такі прывезці Людміле Канстанцінаўне яйкі, муку, цукар, соль. Як гэта ў мінулы раз было, так, дапамагчы. Таму шмат арганізацыйных гэтых пытанняў, канешне, ну... А мы сцену робім для Кірчука. Стас робіць от сёння. Так, мы са Стасам мінулы раз усе прыязджаў у Зарону, мы са Стасам паразмаўлялі, што трэба б ужо сцэну нейкую такую невялічкую хаця б зрабіць. І вось, дзякуючы зноў-такі Стасу, Людміле Канстанцінаўне, гэта будзе на пляцоўкі ля музея. Гэта будзе паміж яблыня. Паміж яблыня.
Ну, трошечку такую поднимем, как уже не на земле просто, а как ровненько была пляцовка. Тому, ну, а добра, што мы самі кіраўнікі, так, і мы ведаем, што, куды... Каго Людмила прыцягнуць Константиновна, так да ніхто гэтай не камандуе. Вось, Да. вось у гэтым нам вельмі добра, што свабодна, і гэта, канешне, адказнасць вялікая, але сустрэць гасцей, глядзець, каб там усё добра, трэба набываць аднаразовы посуд, там нейкі, гэта таксама... А якія-небудзь дэкарацыі новыя, акрамя сцэны, з'явяцца на пляцоўцы? Будзе нейкае Можа і адзінае з'явіцца, афармленне? можа і Мы з'явіцца. спадзяемся. Мы зараз працуем, не будзем, каб не сурочыць. Каб не сурочыць. Плануем, як у нас атрымаецца. Тады ўбачыце ўжо на месцы. Што, акрамя савы з'явіцца Да, акрамя яшчэ? савы яшчэ працуем зараз вот якраз над У нас гэтым. ёсць просто адна праблемная Ёсць, сценачка, да, але якую з'явіліся мы людзі, хочам якія жадаюць распісаць, ну дапамагчы. гэта ці атрымаецца. У нас яшчэ, ну, працуем. А што, сценачку трэба паваліць? Ці пафарбаваць? Не, Іван, яна сама разваліцца. Мы хочам наадварот яе ўмацаваць і размаляваць, каб яна мела прыстойны выгляд. А надвор'е яно не будзе перашкаджаць? Іван Андреевич. Ой, маўчы Не пра гняві. надвор'е. Мы так просім Боженьку, каб ён нам падарыў усе Іван гэты Іванович уже тыдзень. нават у кантакце замову надрукаваў ужо супраць дрэннага надвор'я. Таму ўсё будзе добра. Ну, будзем спадзявацца. Не суроч. Скажыце, ну вось, будзем спадзявацца, ўсё будзе добра, не будзем больш так пра гэты год, пра планы. А далей што будзе? Ці плануецца гэта свята, гэты фэст зрабіць такім, каб кожны год ён праходзіў, каб кожны год усе чакалі, рыхтаваліся і збіраліся вясною ў Заронава? Дай Боже нам толькі быць жывымі, а там можа і будзе так, таму што... Ну, хацелася. Хацелася. Ну, хацелася б тут, ну, Юлія, разумееш, усё складанасці. Гэта госці, хочацца ж прывесці кагосьці знакамітага, так? І калі мы ўжо выходзім на ўзровень такі, што шмат людзей, мы пашыраем праграму, вось Даша далучаецца, так, з цэнтрам са сваім, мы пашыраем праграму яшчэ. Это ўсё зноў-такі патрабуе, канешне, выдаткаў. Я думаю, што наступным разам мы ўжо будзем звяртацца і збіраць сродкі талакой, таму што мы проста ўжо не выцягнем гэта. Нашы кашалькі не вытрымаюць такога. Так, яны ўжо не вытрымліваюць. Трымаецца да энтузіязму. Не вытрымліваюць. Ну, дзякую, канешне, што дапамагаюць людзі, але ўсё ж такі будзем звяртацца па дапамогу ў суседках. Калі людзям гэта патрэбна, а мяркуючы па-першаму, што людзі патрабавалі, просто дык а што, чаму, ну, расчаравана, але людзям тлумачаць, што, па-першае, гэта час патрэбны, часу трэба шмат на падрыхтоўку. І выдаткі, зноў-такі, ад іх нікуды ніяк не пазбавіся, што тут уже няма чаго утаймоўваць. Таму, ну, будзем спадзявацца. Да. Будзем І мы так спадзявацца, што ўсё будзе. папулярызіруем трошку нашы гурты беларускія. Так. Это самае. Мы не запрашаем там іншых краін, а свае. Свае, і калі на першых гулях былі рэлік, таксама гэта ўсё ж такі з нейкім фолкавым ухілам, то бок мы ўсё ідзём з народнай творчасцю. Не проста правесці там нейкіх эстрадных выканаўцаў, таму што ўжо прапаноўвалі, там ужо мне таксама пісалі, а можна я выступлю. Ну, на там эстрадныя песні, но у нас ўжо ўсё ж такі канцэпцыя, будзем прытрымлівацца, што гэта будуць нейкі народныя. Но вы ж адказалі, што калі у Людмілы Канстантіновны з'явіцца разынкі, вось тады можна будзе спець гэтую песню, так? Ну, да. Ну што ж, мы жадаем, каб усё атрымалася, з нецярпеннем будзем чакаць гэтага свята і ўсім нашым гледачам раім абавязкова з'ездзіць 19-12 гадзіне ў Заронава і паглядзець на ўсю гэтую весялосць, усю гэтую смакату, паспрабаваць абавязкова. Пакуль будзем чакаць яшчэ тыдзень, давайце сплануем нашу культурную праграму на суботу і нядзелю, паглядзім нашу рубрыку афішу. Вам дзякуй, што завіталі. Дзякуй. 12 мая Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль «Умка». Белый медвежонок Умка встречает свое первое солнце и знакомится с необычными медведями, у которых на носу не растет шерсть, а шубка легко снимается и также легко надевается. Сможет ли маленький медведь подружиться с маленьким человеком? И что получится в результате их необычной дружбы? Начало показов в 11:00 и 13:00.
Национальный академический драматический театр имени Куба Колоса представляет музыкальную сказку для детей «Приключения Чиполлино». Никогда не унывающий мальчик Луковка Чиполлино и его верные друзья из известной сказки покорили сердца нескольких поколений. Уже много лет эта веселая и трогательная история рассказывает о добре и справедливости, о смекалке, взаимовыручке и настоящей дружбе. Начало спектакля в 10:00. А в 18:00 зрителей ждет спектакль «Шагал, шагал». Честь мирового искусства, сын Витебской земли, мастер с душой ребенка. Так о Шагале говорят сегодня. О том, какой была юность художника, его первая любовь и трагедия еврейской семьи, расскажут колосовцы в этюдах памяти. Витебская областная филармония представляет музыкальную интерактивную программу для детей «Веселые песни Колобка». Главный герой сказки, Колобок, не только сумел избежать опасностей, подстерегавших его в незнакомом лесу, но и открыл для его жителей волшебный мир музыки и песней. Финал сказки не трагичный, как в оригинале, а оптимистичный и радостный. Ведь Колобок не просто пел песенку, но и собрал в свой хор и зайцев, и волка, и медведя, и даже хитрую лисицу. Начало в 11:00. Музей истории частного коллекционирования приглашает на интерактивную выставку Музея интересной науки «Галилей». Экспозиция поможет доказать, что наука может быть интересной и увлекательной. Все экспонаты можно и нужно трогать. На выставке экспериментальным путем можно будет узнать, какие предметы могут катиться вверх, а также увидеть магнитное поле и оптические иллюзии, запустить различные маятники, пострелять из большой воздушной пушки и многое другое. Выставка открыта с 10:00. «Золотое кольцо Витебска-Двина» представляет фотовыставку участников фотоклуба «Квадрат в кубе. Сквозь пространство и время». Участников Московского фотоклуба объединяет любовь к фотографии. Каждый из авторов нашел свою тропинку в творчестве. Кто-то творит в пейзажной фотосъемке, кто-то предпочитает уличные портреты, кого-то увлекли натюрморты. И эта выставка – отображение того, каким авторы видят окружающий мир. Выставка открыта с 10:00. 13 мая Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль для детей «Любопытный слоненок». Юных зрителей ожидает поездка в жаркую Африку вместе с английскими путешественниками, где среди песен и забавных танцев артисты театра расскажут веселую историю о любопытном слоненке. Начало спектакля в 11:00. Арт-центр Марка Шагала представляет выставку цветных и черно-белых литографий и ксилографий из собраний музея «Марк Шагал и художники европейского авангарда». Творчество Марка Шагала занимает особое место в истории авангардных течений XX века. Приверженность Шагала к фигуративности подразумевает свободу толкования, которая под его кистью превращается в способность сделать реальность аллегорией. Выставка работает с 11:00. Национальный академический драматический театр имени Куба Колоса представляет вечер белорусских водевилей «Шутки» в постановке Михаила Краснобаева. Спектакль состоит из 3 историй – Микита Флапась, Михася Чарота, конский портрет Леопольда Радевича и Примаки Янки Купалы. 3 истории о том, как справляются с жизненными трудностями кроткие и терпимые белорусы. Начало спектакля в 18:00. 14 мая Витебская областная филармония приглашает на концерт фортепианной музыки Андрея Поначевного «Бетховен. Последние сонаты 30, 31 и 32». Андрей Поначевный – единственный представитель белорусской фортепианной школы, удостоенный звания лауреата международного конкурса имени Петра Ильича Чайковского. Пианист обладает высшими наградами международных конкурсов и готовится представить свое мастерство исполнения витебской публике. Начало концерта в 18:30. Шановныя гледачы, будем спадзявацца, што і ў наступную суботу, і ў гэтую суботу, і нядзелю будзе цудоўнае надвор'е, і вы можете атрымаць асалоду ад гэтых сонечных майскіх дней. Мы ўжо ведаем, куды вы адправіцеся на наступных выходных. Ну а зараз будзем развітвацца з нашымі тэлегледачамі. Усім жадаем нясумнага вечара. І падтрымаць вясёлы настрой дапаможа арт-група Fusion. До сустрэчы. Пакуль, побачым. Ляцеў вораг маладзенькі, цераз зялён сад, а ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Выйдешь, дзяўчыненька, замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебя.
дзяўчыненька, тому казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Ляцеў воран, маладзенькі, церася